Пад гукі патэфона парфумер распавядаў пра віды водараў і як іх зрабіць. Акрамя таго, усе прысутныя змаглі стварыць парэчкавы водар, а ягады былі сабраны ў садзе Якуба Коласа. Это у нас дистилляционный аппарат, древний, называется аламбик. И с помощью пароводяной дистилляции мы получим аромат поречки. Мы будем закладывать туда сырье, в воду и в специальный куб, который под воздействием пара будет, скажем так, из сырья доставать аромат. И на выходе у нас получится ароматный гидролат поречки. Падчас вечара можна было пагуляць у настольныя гульні, а таксама адчуць пахі вершаў Якуба Коласа. Падняўшы шкляную колбу, можна адчуць водар дуба, грушы, хвоі. Сёння адбываецца ўжо трэці сумесны праект дыстыляцыя чорнай смародзіны, парэчкі. Гэтыя ягады раслі ў садзе Якуба Коласа, і таму мы звязваем наведвальніка з аповедам пра сядзібу, на якой Якуб Колас вырошчваў свой агарод, пра якой ён таксама клапаціўся, дзе растуць дубы, пасаджаныя Якубам Коласам. І першую дыстыляцыю мы праводзілі з араматаў з лепесткоў півоніі, бо гэта таксама гэтыя кветкі, якія растуць на сядзібе музея. Пасля таго, як водар парэчкі быў створаны, усе госці былі запрошаны на чаяванне з парэчкавым варэннем.